Без абутку лезуць на лавачкі, пакуль іншыя змагаюцца. Хто толькі не папракаў беларусаў за мяккасць, культуру і памяркоўнасць. Калі ў кагосьці атрымліваецца зрынуць аўтарытарны рэжым, то ён, вядома ж, выдае гэта за геніяльны план, а сябе за кагосьці унікальнага. Але будзьма шчырымі, калі гэта не вайсковы пераварот і не крывавая бойня, то такія змены ілюзія. Іранцы – нацыя, якая больш за 40 год змагаецца з дыктатурай. Сотні тысяч людзей без зброі выходзяць на вуліцы, а іх забіваюць дзясяткамі тысяч. Падзенне дыктатур – гэта заўсёды суплёт акалічнасцяў, выпадковасцяў, слабасці апанента, якая можа нарадзіцца ў працэсе або ў выніку нават дробнай памылкі. Так было з путчам у жніўні 91-го года ў Савецкім Саюзе. Гэтая вялікая дзяржава развалілася не таму, што мільёны пратэставалі і прымусілі ўлады ўцякаць. Гэтаму паспрыяла фатальная памылка тых, хто вельмі хацеў саюз захаваць. Гэтыя кадры на экранах тэлевізара ў той дзень сталі сімвалам путчу. Група камуністаў-радыкалаў хацела спыніць развал СССР, які ўжо маячыў на гарызонце. І яны зладзілі пераварот, арыштавалі Міхаіла Гарбачова і абвясцілі сябе часовай уладай, але іх ідэя правалілася. У тыя дні каля Лубянкі дэмантавалі помнік Дзяржынскаму. Парадаксальна, але той путч акурат прыспешыў крах Савецкага Саюзу. Фіяска путчыстаў падштурхнула савецкія рэспублікі да параду незалежнасці. Незалежнасць тады абвясціла і Беларусь. Незалежнасць Беларусі была мэтай беларускага народнага фронту, але большасць у Вярхоўным Савеце была ў руках камуністаў. І менавіта тая страшная памылка камуністаў з путчам і прывяла іх да паразы. Яны былі ў страху, і гэтай памылкай скарыстаўся БНФ на чале з Зяноном Пазняком. Беларусь стала незалежнай. І такіх прыкладаў у гісторыі багата. Калі рухнуў рэжым Чаўшэску ў Румыніі, то імпульсам стала не геніяльная шматхадоўка, а дэманстрацыя, якую сагналі ў падтрымку дыктатара. Спачатку ўсё ішло паводле пляну. Натоўп крычаў лёзунгі ў гонар дыктатара. Але потым нешта пайшло не так. Хапіла адзінкавых воклічаў супраць, каб стомленыя дыктатарам людзі пачалі скандаваць лозунгі супраць Чаўшэску. І так, што ён сам супакойваў з трыбуны. Пачалася мітусня. Гэтым скарысталіся маладыя ястрабы рэжыму, якія захацелі падседзець Чаўшэску. І яны расправіліся з тыранам. У той жа дзень дыктатар і яго жонка былі асуджаны да смяротнага пакарання. Прысуд выканалі імгненна. Але шлях гэтай краіны да дэмакраты ўсё яшчэ зусім няпросты. Украіна ў Балтыі пасля акупацыі Савецкім Саюзам, нават калі і быў геніяльны план, то ажыццявіцца ён змог толькі ў 90-е гады. Тады, калі незалежнымі ад Масквы сталі і іншыя савецкія рэспублікі. Але трэба прызнаць, што першай у храналогіі была Літва. Але калі б існаваў геніяльны план, то што і каму замінала рэалізаваць яго за дзесяткі гадоў да гэтага? Замінаў моцны савецкі рэжым. А калі Савецкі Саюз пачаў сыпацца, літоўцы першымі скарысталіся магчымасцю. Па гэтай жа прычыне Фінляндыя стала незалежнай не ў 1907, а ў 17-м, калі ў Расіі адбылася рэвалюцыя. Імперыя слабла. Абвясціць незалежнасць у 7-м годзе было немагчыма, бо царызм быў яшчэ вельмі моцны, і скінулі яго зусім не фіны. Товарищи, рабоче-крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась! Дисклеймер. Рэвалюцыя адбылася вясной 17-го году. Тут гаворка пра бальшавіцкі пераварот увосень гэтага ж году. Але менавіта пасля яго фіны ў экспрэс-тэмпе запусцілі працэс незалежнасці. Адкрылася акно магчымасцяў, і фіны выскачылі праз яго з Расіі. У Альбаніі таталітарны камуністычны рэжым упаў ажно праз 7 год пасля смерці дыктатара Энвера Ходжы, які 40 год кіраваў краінай.
Памёр ён у 1985 годзе, але і смерць тырана нічога не вырашыла. Толькі ў 91 годзе ягоны помнік у цэнтры альбанскай сталіцы знеслі раз'юшаныя студэнты, якія патрабавалі свабодных выбараў. Калі іх планам былі свабодныя выбары, то план спрацаваў. Выбары адбыліся. Але перамаглі на гэтых выбарах усё роўна камуністы. Уладу яны страцілі праз год на чарговых выбарах. Хаця так лічаць не ўсе. Лідар студэнцкіх пратэстаў Фатмір Меркаджы ў 11 годзе адмовіўся ад прэзідэнцкага медаля за ўнёсак у падзенне камунізму, бо лічыць, што камунізм і далей жывейшы за ўсіх жывых у Альбаніі. І нарэшце самы блізкі прыклад для беларусаў. Перамены ў Польшчы не адбыліся ў выніку геніяльнага плану салідарнасці. У жніўні 80-го года ў Гданьску пачаліся пратэсты рабочых. Яны хутка перакінуліся на ўсю краіну. Рабочыя арганізавалі генеральны страйк. Камуністы не мелі выбару, яны адступілі і дазволілі рабочым стварыць свой незалежны ад улады прафсаюз «Салідарнасць». Гэта Лех Валенса трыумфуе пасля падпісання угоды з камуністамі. У «Салідарнасці» было тады 10 мільёнаў чалавек, але вельмі хутка надышоў 81 год. Камуністы, баючыся, што яны страчваюць кантроль над краінай, увялі ваеннае становішча. Awanturnikom trzeba skrępować ręce, zanim wtrącą ojczyznę otchłań bratobójczej walki. Odpowiedzią na próbę pomocy strajk generalny. Але другі раз генеральны страйк ужо не атрымаўся. На вуліцы выехалі танкі, узброеныя салдаты, пачаліся затрыманні апанента ўлады. Камуністы ўвялі каменданцкую гадзіну і за кароткі час закаталі «Салідарнасць» пад асфальт. Наступныя гады і актыўны касцяк складаў усяго каля 10 000 чалавек. Мільёны палякаў уцяклі з краіны. Пратэсты былі і пасля ўвядзення ваеннага становішча. Міліцыя біла людзей, гучалі стрэлы, усё як у Менску. Здавалася б, у іх было ўсё. Усеагульная ненавісць да камуністаў, магутная нацыянальная свядомасць, мільённая салідарнасць, арганізацыя, а не хаатычная маса на вуліцах у Беларусі. Была падтрымка касцёла, генеральны страйк на заводах, сусветная салідарнасць, аўтарытэт Яна Паўла II, польскага папы. Тады не атрымалася, бо ўлада была яшчэ вельмі моцная. Моцным быў Савецкі Саюз. Рэжым Лукашэнкі таксама моцны. Ён не прыйшоў у 94 годзе на гатовую дыктатуру. Ён яе ствараў крок за крокам, прадумана, скрупулёзна, наладзіўшы маналітную сістэму. І нават мільёны на вуліцах не заўсёды ў стане ўсё вырашыць. Такога ніколі не было. Гэта быў сюрпрыз для ўсіх. Тады здавалася, што ўлада вісіць на валаску, што пойдзе назад, што вымушаная будзе шукаць кампраміс, бо ў грамадстве раздрай і шатанне. Тады і ўлады дазвалялі мітынгі, запрашалі апазіцыю на размовы, у іх таксама не было геніяльнага плану. Проста сістэма з 30-гадовым стажам аказалася мацнейшай, чым разумныя, прыгожыя, адважныя і мірныя людзі. Роўна тое самае адбылося ў Польшы ў 81 годзе і ў Менску ў 20-м. Что не делаю? Польская салідарнасць перамагла праз 8 год. Блізкі каляп Савецкага Саюзу і эканамічны крызіс у самой Польшчы прымусіў камуністаў ісці на кампраміс і абвесціць часткова свабодныя выбары ў 89 годзе. Не было ніякіх мільённых маршаў, якія прымусілі да гэтага Ярузельскага. Але камуністы з трэскам прайгралі тыя выбары, пераацаніўшы свае магчымасці. 4 czerwca 1989 roku skończył się w Polsce komunizm. Але частка той апазіцыі да сёння спрачаецца, што круглы стол быў памылкай і што трэба было выносіць камуністаў на руках, а не дамаўляцца з імі. Зрэшты, праз некалькі год салідарнасць і так страціла ўладу, бо людзі расчараваліся, іх жыццё не стала хутка лепшым. Да ўлады вярнуліся посткамуністы, тыя самыя, якія душылі апазіцыю. І тут самая вялікая неспадзяванка. Яны, тыя, хто яшчэ 5 год таму цалаваўся з маскоўскімі таварышамі, сталі празаходнім урадам, які прывёў Польшчу ў еўразвяз і НАТО.
У кадры вы побачылі былых прэзідэнта і прэм'ера Польшчы, былых камуністаў, у дзень далучэння Польшчы да еўразвязу. Ці быў у камуністаў такі план у 89 годзе, калі яны абвяшчалі свабодныя выбары? Канешне, не. У гісторыі пераможца заўсёды выглядае тым, хто меў геніяльны план. Але вырашаюць нечаканасці, выпадковасці, стан страху ўлады, супярэчнасці ўнутры яе, разгубленасць, кантэкст, а найбольш бадай асабістыя інтарэсы самых зацікаўленых гульцоў. План, безумоўна, важны, але без спрыяльных умоваў, слабасці дыктатуры, расколу ўнутры, нават самы геніяльны план можа не спрацаваць.